Раз. О! Запрацавала. Так, сёння мы, здаецца, без чату. Таму што чамусьці ў маём кабінеце, дзе трансляцыя, там няма чаціку. Я не магу дадаць да яго спасылку, і таму я яго не бачу. Цікава. Ну, гэта не галоўнае ў мяне. У другім вакенцыі ёсць чатик. Так. Вітаема, вітаема. Ну што? Тры апошніх левела. Надо гэта неяк дабіць. Я ўжо не хачу. Гэты бы стрым я не рабіў увогуле. Але трэба дабіць. Ну як без гэтага ўжо, ну. Трэба з гэтым штосьці рабіць. Досыць гэта цярпець. Так, ну хутчэй давай ўжо. Хутчэй разбярэмся, хутчэй скончым. Так, дзе мы там ужо спыніліся, не памятаю. Ці трэці, ці які. 1, 2, 3. Здаецца, Аргентину хацелі захапіць, ці як. Так, що у нас по брифу? Акцептуем тут не поўны хлопец. А калі першы лоуд? Бриф. Вось, тут ужо поўны. 2 гауса, мініганы і 2 вагнямёты. Пачынаем, окей. Што яшчэ рабіць? Пакутваем далей. А гук ёсць. І гэта выдатна. А, гэты пратэкт. Всё, памятаю. Лепш гэтага хлопца не чапаць. Ідём адразу ўверх. Не сюды. Ось. Першыя хлапцы бягуць. Ты куды? Забили. Так, астатніх дзесьці тут. Шукаем. А не, зверху яшчэ ляцяць. Ой, усё. Дупа. Дупа, здаецца, дупа. Ну, всё, забили. Так, як бы гэта ўсё прыгожа зрабіць? Лод. Так, на дахе пастаяць мае быць. Вось, дзесьці тут. Галоўна, каб гэты хлопец не трыгернуўся і не пайшоў самастойна кудысьці ён там хацеў. Так, а я буду чакаць зверху ўсіх. Дзе там яны? Вось, першая партыя пайшла. Ну, куды? Выдатненько. Астатнія ляцяць. Ляціць. Так, там нікога... А, яны ж яшчэ там штосьці паміж сабой вырашаюць.
Яны будуць біцца паміж сабой. Так, ну гэты не вельмі такі спяшаецца. Зараз знізу пайдуць. Вось так. Так і ёсць. Скакаем. Здаецца... Что адбываецца? Не-не-не, ты куды, ты куды? Не падыходзь да яго. А, ну то я просто стаіць. Куды пайшоў, падла? Вось чаго яшчэ не хапала. Толькі чамусьці яго ніхто не чапае, усе толькі мяне. Хлопец, ты где? Тебе забьют? А, вось яны ўжо паміж сабой нешта вырашаюць. А, mission failed. Ну, конечно. Як гэтую місію гуляць? Жорсткі мікракантроль просто павінен быць. Калі цэлым натоўпам гуляць, ну я нават не ведаю. Калі паспрабаваць, напрыклад, зрабіць вось так. Рецепт. Толькі грошай. Грошай да халеры. Ім... І, мабыць, яшчэ. І яшчэ. Добра, так, першы. Добра, набываем. Руки набываем. Грудак набываем. Сэрцайка таксама набываем. Вочы набываем. І мазгоў таксама. Даем яму руки. Где там экипа? А что мы тебе даем? Лазеру даем? Хоп, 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 хоп. І, ну, які-небудь там таксама. Флеймер. Purchase. Так, а вось на тебе, здаецца, нічога не хопіць. Так. Хадзіць не абавязкова. Сэрца рэгенерацыя. Руки трымаць. Вочы цэліцца. І грудак для брані. Мазгоў табе не трэба. І тут, здаецца, таксама так. Сэрца, руки, вочы, і грудак. Так, ось корпус.
Мазгоў не трэба, астатняга не трэба. Так. Што ў рукі даць? Што ў рукі даць табе? Што за цыскарт? Навошта яна патрэбна? За ўсю гульню ніводнага разу не было, каб я гэтай карткай скарыстаўся. Так, не ў гэтым справа. Лазер. 2, 3, няхай будзе. Гаус. Дзе гаус? Вось гаус. О, які? Добра, 2 гауса. Ну і табе таксама лазер. Так, гэтае прадаецца. 3 лазера. І 2 гауса. І грошай няма. Гэта будзе іншы сейф стейт. Што у нас гэта будзе? Гэта будзе відавочна 4. Так, а вось кнопка 4 не працуе. Потым з гэтым разбярэмся. 4. Праблему вырашылі. Так, зараз мы гэта ўсё захаваем і паставім хлапцоў. Я зноў-такі не ведаю, калі аўтаматычна лазер уключаецца. Калі ён уключаецца самастойна. Але гэта бывае. Акцэптуем. Так. Гэта мой галоўны. Вось ты ідзі сюды. А ты таксама лазер у рукі. Таксама тут стаяць будзеш. Ты з лазером у руках вось тут. А мой галоўны з мініганам. І пабачым, што яны будуць рабіць. І атрымаецца гэта. Так, і чакаем гэтых жаўрыкаў. І ніхто не хоча страляць. А чаму? Мазгі, мабыць, вам патрэбныя. Вось гэта я не прадугледзеў. В наступным разе мазгоў купіць. А грошай на мазгоў уже, здаецца, і не хапае. Не выстачае. Так, ну што там у нас? О, вось гэта такая поспаць. Пастаять ты можаш уже? Що адбываецца? Так, што?
Дзе астатнія? Астатнія паміж сабой, як я чую, вырашаюць нешта. А мы працягваем мікракантроліць. Дзе там што? Якія выбухі адбываюцца? Так, вось яшчэ ідзе адзін. А, не, ну гэтага можна і лазерам. Выдатненька. У гэтага ўжо амаль мінігана не заста... чакай. Вы там ужо скончылі? А вось. Ну куды? Куды ты? Не саромейся. Дзе? Заблукаў. Ну, наближаться будем. Триггернуўся. Ну что, хлопцы, ідем. Машины для забойства. Я свайго знішчыў самастойна. Яны выстрелілі ў яго з лазера. Як з гэтым жыць? Так, мозги. Ці хопіць на мозги? Так, акцептуем. У тебе мозги ёсць? Моды. Колькі каштуе мозг? Толькі адзін можна набыць. Так. А што кажа Google? Так. Сінді. Я ж не читаў мануал, а там, здаецца, можа быць написано. Syndicate Amiga. Ці можна? Агенты стреляли самостоятельно. Угу. А, з наркотиками так само. Так, интеллигенс. Ага. Зеленый. Синяя. Ага. Ну, вось. Вось. Здаецца, ёсць выхад. Выхад з гэтай сітуацыі. Зараз мы гэта зробім. Ну, мне гэтага хацелася б вельмі. Так, гэта вось гэты хлопец. Ты з лазерам. Няхай у руках будзе. І ты так само. Саме бяры ў рукі. Гэты вось сюды.
Ой, гэта чацвёрты. Так, вось. Так, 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 так. І так, так. І чакаем хлапчукоў. І нічога не здарылася. А не, нешто робяць. А ты навошта пайшоў? Не. Гэта не тое, што патрэбна. А дзе там суісайд? Добра, пойдзем. Страляцца будзем. Але так, гэта праўда, ад мазгоў залежыць шмат чаго. А дзе наш хлапчук, куды ён пабег? А, вось там дзесьці. Няўжо заташчым? Сюды? Ты добра аб гэтым падумаў? Так, ну пакуль што атрымоўваецца ўсё. Вось як. Mission complete? Mission, сука, complete? А як гэта проста рабілася? Можна было яшчэ лягчэй. Чаму я карыстаўся наркотыкамі толькі адрэналінам? Для адрэналіну. А яно вось як. Я толькі бегаў хутка. Чаму так? Вось, а яно яшчэ там што, зоркасць і што там яшчэ? І мазгі падключалі гэтыя наркотыкі. Так, сейв сюды робім. Ну ўсё, здаецца, такім саставам можна ўжо і далей скончваць гэтую гульню. Усё можна было проста зрабіць, толькі наркотыкі актывіраваўшы. Добра. Так, што ў нас тут чакае? Assassination і ніякага персуэйдинга. О, грошыкі. Мазгі набудзем. Ацепт моды. Так, хто у нас без мазгоў? Мазгі. Ты будзеш з мазгамі і ты будзеш з мазгамі. Так, можа вам і ногі даць? Колькі каштуюць ногі? Ну, чаму не? Так, што я зрабіў? Ногі. Ось, поўны фарш. Карацей кажучы. Ось, каманда тэрмінатараў, якая будзе проста вынішчаць усё, што бачыць. Рэлот. О, вось гэты хлапец, канешне, добра.
Постараўся. Так, вось зараз зробім. А давайте на другі. Сейв. І пойдем знішчаць астатніх. Ну, засталося Перу. А це... насамрэч, калі б я карыстаўся гэтым часцей, то што? То і гулялася б прасцей. А я ўсё рабіў самастойна. Ну, такі вось хардкор. Што казаць? Так, ну, хлапцы, вось без гэтага. Ну, а ты яшчэ што? О! А няўжо? Эй, ты чаму наверх лезеш? Усе асасіны. Так, а хто дзе? Што з агентурай? Што чутна? А вось і яны. Хто яшчэ? Такая прышпільная мапа. Так, чакайце. А я тут нешта магу зрабіць увогуле? Неяк прайсці? Машына. Чакаць цягніка. Так, і штосьці мне падказвае, што наверх я ўжо падняцца не змагу. Яны не ведаюць, дзе верх, а дзе низ. Цікава, конечно. О, нешта атрымоўваецца. Вось калі так. Нет, даволі тупые. Будем спадзявацца, што тут ёсць выхад. Ну, пабеглі. Мабыць, праз будынак яны пройдуць. А, тут няма. Так, самазагубства таксама не працуе. Не. Так, мне яшчэ прыйдзецца кампутер перазагружаць. Таму што... О, яшчэ, ну яшчэ. Не. Будем падымацца. О, атрымалася. Не, жывем. Так, і пакуль попіць вось гэтага вось. Дачакаемся. Сядаем. А куды мы едем? Ой, що тут адбылось? Выходзьма, хутчэй. Так, ну і...
Просто назіраємо, як хлопці роблять усё самі. Так, а кого забіць патрэбна? А, яны ўжо самастойна тых агентаў позабівалі. Толькі не кажыце, што тут таксама машына патрэбна. Нормально яны так, канешне. Мне падабаецца. Просто. Упс. А, вось. Бачу машыну. Сядаем у яе. Дзе астатніх згубілі? Так, вось, вы там гэта. Не губляйцеся. Хлопцы, не губляйцеся. Так, гэтых ментоў яшчэ мінусануць, здаецца. Так. У гэты бок. Зараз зноў будзем змагацца з Кіра. Во, з першага разу вы глядзіце. Так, і што далей? Наркотыкі ўжо скончваюцца. Вось гэтага? Респейс. Дык я ж яго бачыў. Ён там і сядзеў. Ну ўсё, апошні ровень застаўся. Ацэпт. І я скончыў. Брыф. Тут просто трэба выжыць. Ацэпт. Reload. Увогуле не карыстаўся. Reload. Таксама reload. Мабыць, яшчэ набыць лазераў. Экіпа. А яшчэ. Ось так. Ось так. Ай. Поўнасцю. Заб'ем поўнасцю. Ну і гэта, хлопцы, у нас застаецца са звычайнай зброяй. У него таксама ёсць лазеры. Вось гэты сейф стейт, канешне. Ну і апошні левел. Так, выдатненько. Адразу ўжываем наркотыкі і просто чакаем. Так, галоўнае хутчэй усіх вось. Оп. Яны самастойна ўсё будуць рабіць. Просто чакаем. Прыгожа. Я просто назіраю за ўсім гэтым. Лазераў не засталося амаль. А іх яшчэ да халеры ці не? Да халеры. Мініганаў таксама было б добра набыць, але паглядзім, як будзе. О, здаецца, не хопіць.
Что у нас тут? Пусты. З гаусамі. Яшчэ ёсць лазеры. І яшчэ нешта засталося, і з гаусамі таксама стаіць у руках. Назіраем. Так, тут яшчэ гэтых багата хлопцаў бегае. А ці могуць яны неяк прайсці? І там так... Ой, колькі іх тут. Здаецца, мінігана ў рукі трэба дасці. Так. Нешта я... Ось сюды. Пасярэлкі, каб быў. Бо вядома, калі ты пасяродкі, то ў цябе... Так, стаять таксама бессэнсоўна. Ну, хлопцы, пойдзем. Пабеглі. Калі шчыра. Так, а куды? Дзе я там іх бачу? А, вось яны бегаюць. Будем что рабіць, так? Ой, одного забили. Так, ну, відавочна, калі гэта не апошняя місія і нешта атрымаецца. Так, ужо 2 агентаў забілі. А, і гаусы ўжо. Даць мінігану ім. Ой, гэта што было? Шорстка, конечно. Ну, давай, забівай. Мінігану патрэбна. Ну, вы заб'еце ўжо апошняга, ці як? Гэта я магу зрабіць як? Эй, куды ты пабег? Ну, скончыце яго ўжо пакуту. Так, выдатна, а мы зробім інакш тады. Дадзім некалькі мініганаў. Гаусаўкі тут увогуле не патрэбныя. Так, лоуд. Брыв. Што робім? Сел. По себе кошту продаем. Ці як? Сел. Ну, я 2 не патрэбна. Гаусаўкі, здаецца, сел. Таксама сел. Не патрэбны. Цябе да халеры мініганаў добра. Так. Гаусаўкі ўсе сел. І 1 лазер. Тут таксама гаусаўкі сел. І тут сел. І лазер. Набываем мініганы. Дзе ён? А вось. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. А навошта табе яны? Так. Гэта сел. І гэта сел. Табе набудзем лазераў. Вось яны. Хоп-хоп-хоп. І вось тут таксама набываем мініганы. Хоп-хоп-хоп.
Ось, і грошаў яшчэ дахалі, ой, амаль мільён. Ой, не-не-не, мы так, на гэты сейф робім. І будзем мініганамі масакру рабіць. А што не мініганамі, дык лазерамі. Там увогуле, як вы бачылі, амаль з усіх забілі, там толькі некалькі засталося хлапцоў. Так, і робім гэта хутка. Хоценька. Ось. Ну. Ось. Самых таких хитрых амаль адразу паб'ем. А астатніх будзем мініганамі. Ось гэтых, напрыклад. Так, ну а страляць у гэтага будзем, бляха. Пуль самастойна не зробіш. Ніхто за цябе не зробіць. Так, тупыя моманты былі, але адна я ахвяра. Калі гэта нам дапаможа. Так. І гэта што? Усё? Вось, дык адна ахвяра. Гэта нічога, калі гэта дапаможа нам прайсці гэты ровень. Дзе астатнія тусуюцца, а вось яны. Здаецца, лепш нам тут пастаяць. А, яны падысці самастойна не могуць. Ну, што тады рабіць? Так. Осторожно. Ось, падыходзяць. Ну. Коўзацца там так і будзем. Ну, я так могу пастаяць. Калі вам так прасцей будзе падысці. Не, ну гэта ўжо нейкі. Цікава. Толькі ты адзін і застаўся. Здаецца, не атрымаецца. Не зусім тое, што я чакаў. Цяжка. Даволі цяжка. Але немагчыма. Ой, што я раблю? Хутенька. Чаму такі танк просто? Уявіце сабе, ён просто адзін зараз усіх пераб'е. Так, дзе ты, што адбываецца ўвогуле?
Не, не Кейлайн. З лазерами лягчэй было. Так. Цяжкавата. Кідаць лазеры. Там же не ў кожнага яны былі. І не мініган, а вагнямёты. Ну, спрабуем. Сел. Один мініган будзе у кожнага. Сел. Калі грошай, канешне, хопіць. Сел. Набываем лазер. Purchase. Меню. Давайте другі. Буде 5. Як нечакано. І робимо, як було. Давай. Ось. Акцептуємо. І хутенько. Так мне больше подобається. Ой, кольки мимо, конечно. Ага, будем глядеть. Тупые. Так, а есть где, здаецца, не. А, не, паспрабуем. Все ж таки, так, load, begin, и перейдем у другі бок. Включаем кнопку паник. И будем чакаць. Ну і чаму так? Але, здаецца, тут неяк лягчэй. На першы погляд. Ну... Насамрэч... Вось калі яны толькі адначасова не стралялі, то было б... А, у гэтага яшчэ ёсць. О, дык поўны фарш. Яшчэ неяк жывем. Так, куды падысці, каб трохі прасцей было. Так, не, вы ж так не працуеце. Вось так кругалей вы будзеце наварочваць.
кулі, все добра. Перамяшчаюцца. Нейкі варушняк ідзе. Так, добра. Не-не-не, вы ж стойце, не бегайце. Так, вось. Ага. Неяк так. А мы чакаем вось тут. Не? А вот. Хто яшчэ застаўся? Хтосьці ёсць. Але пакуль, ну, ведаеце, здаецца, мабыць, і хопіць патронаў. Калі яны, конечно, не будуць так стаяць, назіраць для гэтым усім. Ну вось. А, аднаго ўсё ж такі забіў. Варушыцца трэба. Вось нават самастойна тыркай. О, там яшчэ хлапчукі. Спадзяюся, яны скончыліся, не? Дзе вы яшчэ там ёсць? Не бачу. А, вось. 2. Засталося 2. А не, а вы хто яшчэ такія? 4. Так, 4. Вось. А, угу. Ось каб яны яшчэ... Ах. Побеглі ўжо. Што рабіць? Ну ты где? -1, это, конечно, такое себе. Вось падыходзяць. Ну, неяк. Натоўпам все ж таки зарабілі. Ну, памірай. Мабыць, нам гэта не патрэбна. Вось мініган. Яшчэ мініган. Мянты з гаусам. Гэта, канешне, прыкол. Mission complete. 1 застаўся. Ха-ха. Усё. Скончылі. Тытры пайшлі, тытры. 1 хлапец застаўся толькі.
І менты з гаусаўкамі. Ну, гэта ўвогуле. Ну, ўсё. Всё. Дзякуй за прагляд. Колькі нас на гэта? А вось гадзіна. Гадзіна на гэта спатрэбілася. Але вось зноў-такі, калі б я раней рабіў гэта, каб усе наркотыкі ўжываць, якія былі, я ж іх не тыкаў. Я іх зусім не тыркаў. Так, окей, окей. І можна ад гэтага пазбавіцца, не? Глядзім тытры. Але чаму без музыкі? Ну, ўсё, ГГ. Не, ну, ў канцы маглі б, канешне, і дадаць музыку. Гэта ўжо неяк дзіўна. Плейтэстерс. І вось гэтыя плейтэстерс змаглі самастойна прайсці некаторыя моманты, ага. Ой, не звяздзіце, канешне. Звяздзіце. Зарачыце. Ну, так як і думаў. Хоць будь-які адзін агент застанецца і ўсё. Місія будзе скончана. Галоўнае дажыць да гэтага. Кепска, што тытры нельга прапусціць. Мне цікава, што ў самым канцы будзе. Так, ну. Мне здаецца, ці гэта па кругу ўжо ідзе. Ці не. Так, ну давайте, можа, музыку падключым. Гэта ж яно. Так, і яе крышку прыбярэм. Будь нейкі фон будзе. Так. Не, лепш зробім інакш. А то ў мяне громка. Гучна. А, ўсё. Ай, музыка ўжо не патрэбна.
Так, ну что, дачакаліся. Назовем гэта фініш. А, буква, літара F не працуе. Ну, потым, там шлейф я трохі гойдаю, таму здаецца. The end. І D не працуе. М. М-м. Так, як яшчэ? Алас і L зараз не працуе. Ой, гэты шлейф. Баюся штосьці са шлейфам зараз зрабіць, каб усё не паламалася. А, і потым перайменую. The end. Няхай і так будзе. Так, усё. Дзякуй, хто паглядзеў, а хто не паглядзеў, таксама дзякую, бо відавочна, што ўсіх гэтая гульня дастала. Вось. І можна на гэтым ужо скончваць. Мяне таксама гэта ўжо уводзе сядзіць. Таму дзякуй усім, хто паглядзеў. Мы гэта зрабілі. Подписывайтеся, ставьте лайки, чакайте наступны відос по Амігі. Бывайте.